Вітанне ўсім, шаноўнае спадарства, muy buenas a todas y todos. Яшчэ перад маім прыездам да Гішпаніі Гранада ўжо была ў маім спіску must-have. У маім уяўленні ён непарыўна павязаўся з атмасферай казак «Тысяча і адна ноч». Арабскі дзень дзесьці ў Гранадзе. Прабачце, не паўстрымаўся. Пытанне. Дзе шукаць гэтых арабскіх чараў сёння? Паўсюль. Але мы з вамі пачнем з базару. Хадзім глядзець. Асабіста ніколі не быў на базарах Стамбула, але з розных тэлеперадачаў запамятаў менавіта такі вайб. Вузкія пераходы, шмат лавак ды арабская вязь у дэкоры. Тут для поўнага шчасця не хапала, з якім гандляром цану сабе пазбіваць, але гэта ўжо наступным разам. Уявіце сабе, што з арабскіх часоў такі гіпермаркет зачыняўся і адчыняўся ў канкрэтныя гадзіны, да таго ж сістэма пошлін ўдзейнічала на высокім узроўні ўжо тады. Але не дай Божа, калі пажар. Гэта ж увесь базар аўтаматычна аут. І ў прынцыпе гістарычна ўжо не аднойчы гарэў. Наступным этапам будзе раён Аль-Байцин, который занесены ў спісак ЮНЕСКО. Пасля арабаў тут пражывалі і габрэі, і цыгане, але гэтая атмасфера арабскай спадчыны захавалася ў непаўторным стылі мудэхар, гэтакай мяшанкі хрысціянскай ды арабскай культураў. Выдатным прыкладам гэтага стылю будуць ужо каталіцкія касцёлы, ці то арыгінальна збудаваныя самімі гішпанцамі, ці ўжо пераробленыя з арабскіх мячэцяў. Памятаеце, як у роліку пра Малагу я калісьці казаў пра добра развітую сістэму фантанаў як таксама спадчыну арабаў. У Гранадзе гэта развіта настолькі, што праблема спатоліць смагу не існуе проста. Вода тут настолькі чыстая, што можна піць прост з фонтану. Смачная. З голадам ужо крыху больш складана, таму што праз натоўпы турыстаў да культавых месцаў трэба лічыцца з доўгімі чэргамі на столік. Але прадам вам адзін лайфхак. У гранадскіх барах адну тапас вы атрымаеце задарма з вашым напоем. Для тых, хто не ведае, тапаш – гэта такія маленькія цёплыя або халодныя закускі на базе лакальных прадуктаў. Даруйце, мае каханыя, мушу на хвіліну адысці ад лейтматыву падарожжа, бо танцы – гэта мая слабасць, а фламенка – гэта тренд усяго рэгіёну Андалузіі ды ўвогуле Гішпаніі. Калі вы знойдзеце бясплатных гідаў, а ў апісанні пакіну спасылку на англамоўны тур, то вам не толькі распавядуць усё, вас яшчэ завядуць у топавыя месцы, дзе танчаць фламенка, і нават запрапануюць забраніраваць спектакль на вечар. І гэта за 10 ці там нават 20 еўра, гэта ж проста казка. А мы з вамі шукаем арабскіх чараў далей. Па дарозе да замкаў у міні-раёне Алямбра варта завітаць у такі музей парфюмаў, таму што запах і арамат – гэта таксама ж пра вайб «Тысячы адной ночы», пагадзіцеся ж. Лічыцеся з тым, што калі вырашыце пайсці да замкаў ці там палацаў на сваіх нагах, то наверсе пасля 30 хвілінаў можаце ледзьве дыхаць. Але яно таго варта, бо краявіды ажна занадта маляўнічыя. Па сутнасці, у цэнтры Альгамбры знаходзіцца комплекс садоў і каралёўскіх замкаў. Але нас больш цікавяць два – Хенераліфе і Алькафава. Але пачнем з садоў. Тут вельмі лёгка памыліцца, дзе старыя, дзе новыя, але захапленне ад гэтага абсалютна не губляецца. Ну і вось усё. Мы з вами знаходзімся у цудоўных маляўнічых садах Гранады. Яны з таго, што пабачу, тут называецца па-рознаму, або Los Huertos Nuevos, або яшчэ неяк інакш. У кожным выпадку наступным нашым этапам будзе Хенераліфе. Як аказваецца, гэта калісьці была сядзіба мусульманскіх султанаў, халіфаў і таксама таіфаў. Запрашаю далей. Дарэчы, назва палацу Хенераліфе не мае нічога супольнага з генералам.
Этымалогія слова ў перакладзе з арабскай мовы азначае сад артысты. І сапраўды відавочна, што тут папрацавала артыстычная душа. Пачаткова палац ствараўся, каб перажыць асабліва спякотны летні перыяд, таму што геалакацыя проста больш авявалася ветрам, чым Аль-Кафава. Але давайце ж наведаемся і туды. Вядома, што больш цікава ў такіх замках глядзець на пейзажы гораду з мураў, пабачыць снег на гарах С'ерра-Невада і крыху забыцца. Але ўвага! З Аль-Кафава вы можаце выйсці ўжо абсалютна іншым чалавекам. У імя Айца і Сына і Святага Духа пасвяцілі арабскай вадой у Гранадзе. Толькі цяпер пытанне на каго? Пэўна, на буддзіста. Мае каханыя, важны момант. Сады, палац Хенераліфе і Аль-Кафава уваходзяць у базавую экскурсію, а расшыраныя пакеты ўключаюць іншыя аб'екты, як, напрыклад, Эль-Патіо де Леонеш. Гэта таксама вельмі турыстычны пункт, толькі на яго трэба купляць білет засобна. Праз гэта, напрыклад, я надзяўся на такую сітуацыю, што, па-першае, не паспеў ужо купіць, таму што экскурсія канчалася па часе, а па-іншае, проста не ведаў, што гэта настолькі топавае месца, што на яго трэба купляць білет асобна. Што датычыцца экскурсіяў, у апісанні таксама будзе спасылка на афіцыйны сайт, дзе можна набыць білеты. І мае каханыя, на гэтым усё. Калі падарожжа вам спадабалася, то з вас падпіска, падабайка ды каментар. Парайце гэты канал сваім знаёмым і памятайце, мае каханыя, што культура ніколі не дзеліць. Культура заўжды яднае.